Книга Лявит, раздел 9. Па прашэсці 8 дзён паклікаў Маісей Аарона і сыноў яго і старэйшын родаў Ізраіля, ды сказаў Аарону: «Вазьмі са астатка бычка ў ахвяру за грэх і барана на ахвяру цэласпалення, абодвух без заганы, ды складзі іх у ахвяру перад Господам. А сынам Ізраіля скажы: вазьміце козла ў ахвяру за грэх, і цяля, і барана аднагадовых, ды без заганы на ахвяру цэласпалення. І вала, і барана ў ахвяру прымірэння, і ахвяруйце іх перад Господам, і ахвяру хлебную, пакропленую алеем, бо сёння Господ з'явіцца вам». І прынеслі ўсё тое, што загадаў Маісей, да ўваходу палаткі сустрэчы. Там, калі прыйшла ўся супольнасць і стала перад Господам, сказаў Маісей: «Вось тое, што загадаў Господ, зрабіце, і аб'явіцца вам слава яго». Сказаў ён таксама Аарону: «Прыйдзі да ахвярніка і складзі ахвяру за грэх свой, і прынясі ахвяру цэласпалення, і ачысці сябе і народ. І ўчыні ахвяру ад народа, і ачысці яго, як загадаў Господ». Тады Аарон прыступіўся да ахвярніка і забіў цяля за грэх свой. Сыны яго далі яму кроў цяляці, і ён, памачыўшы палец, памазаў ей рогі ахвярніка, а рэшту выліў на падножа ахвярніка. Тлушч ныркі і сальнік печані з ахвяры за грэх спаліў ён на ахвярніку, як загадаў Господ Маісею. А мяса і скуру яго спаліў на агні за лагерам. Пасля забіў ахвяру цэласпалення. Сыны яго далі яму кроў яе, і ён выліў яе вакол ахвярніка. Далі яму таксама ахвяру падзеленую на часткі разам з галавой, і ён спаліў гэта ўсё агнём на ахвярніку. Потым абмыў вадой нутро і ногі і спаліў як цэласпалельную ахвяру на ахвярніку. Потым склаў ён ахвяру ад народа, узяў козла за грэх народа і забіў яго, і ахвяраваў дзеля ачышчэння, як і першага, а таксама учыніў цэласпалення паводле пастановы, і прынёс ён ахвяру хлебную, і напоўніў ён руку ды спаліў на ахвярніку, апрача ранняшняй ахвяры цэласпалення. Пасля забіў вала і барана, ахвяры прымірэння ад народа. Сыны ж яго далі яму кроў, якую выліў ён з усіх бакоў на ахвярнік. Тлушч жа вала і курдзюк барана, і ныркі з тлушчам, і сальнік печані склалі яны на грудзіну, і калі тлушч быў спалены на ахвярніку, грудзіну іх і правае плячо Аарон узняў перад Господам, як загадаў Маісей. Потым Аарон падняў рукі ў бок народа і дабраславіў яго. Па заканчэнні ахвяр за грэх, ахвяр цэласпалення і прымірэння сышоў уніз. Потым Маісей і Аарон увайшлі ў палатку сустрэчы, ды выйшаўшы адтуль, дабраславілі народ. У гэты час аб'явілася слава Господа усяму народу. І вось агонь выйшаў ад Господа і спаліў ахвяру цэласпалення разам з тлушчам, што былі на ахвярніку. Калі ўбачылі гэта людзі, то ўзрадаваліся вельмі, падаючы тварам да зямлі.